Михась Слива, юны псіхолог. Женя цэлы дзень ганяў з сябрамі мяч, а ўвечары сеў чытаць прыгодніцкую кнігу. Да ночы не мог адрывацца. Такая яна была цікавая. Раніцай і вельмі хацелася спаць. А тут, як знарок, суседка Валянціна Пятроўна папрасіла, каб Женя пабыў з яе 4гадовым сынам Толікам. Ёй трэба было схадзіць на пошту, забраць пасылку. Женя згадзіўся. Толік не хацеў адпускаць маці, плакаў. Валянціна Пятроўна пачала яго суцяшаць, абяцала прынесці цукерак, але хлопчыка гэта не супакоіла. Ён расплакаўся яшчэ мацней. Тады Женя сказаў: «Плач, Толік, плач, мне нават падабаецца, як ты плачаш. Плач, а я буду слухаць». Хлопчык нібыта не чуў дзіўнай просьбы, а Женя заахвочваў: «Калі ласка, Толічак, плач, плач, у цябе гэта добра атрымліваецца. Ніхто ў нашым доме не ўмее так прыгожа плакаць». Толік на момант сцішыўся. Женя працягваў: «Ты зараз паплач, я паслухаю. Пасля ты крыху адпачнеш, я пасплю, а затым зноў паплачаш, і ўсё ў нас будзе цудоўна». Толік выцер слёзы, усміхнуўся і зусім супакоіўся. Яны так захапіліся гульнёй, што не заўважылі нават, калі Валянціна Пятроўна вярнулася з пошты.